У моей руце скриня з фломастерами. У чым розніца, на вашу думку, паміж фломастерамі, што знаходзяцца ў скрыні і раскіданымі па чырвонаму дыванку? Розніца у парадку. Так. То фломастеры, калі яны былі ў скрыні, яны знаходзіліся ў парадку. Калі фломастеры раскіданыя па падлозе, знаходзяцца ў беспарадку. Агулам, каму як не беларусам размаўляць пра парадак і чыстыя вуліцы, так? Але сёння, насамрэч, я хацела пагутарыць з вамі пра час. І яго сувязь з парадкам, а дакладней, яго сувязь з беспарадкам. Насамрэч, скажу вам, што тое, чым ёсць час, ніхто не ведае. Навукоўцы не ведаюць, чым ёсць час насамрэч, але давайте звернемся да гісторыі, як да часу ставіліся розныя гістарычныя перыяды. Для каго час мог быць як кола? Напрыклад, для тых народаў, каму трэба было вырошчваць ураджай, і яны сачылі за сезонамі году. Так? Час абсалютны быў у уяўленні Ісаака Ньютона. Агулам ён уяўляў сусвет як вялікі гадзіннік, створаны рацыянальным богам. Вельмі дакладны гадзіннік. Ісаак Ньютон мог бы навучыць вас, як прадказваць будучыню. Ці хацелі б вы навучыцца прадказваць будучыню? Што значыць прадказваць будучыню для навукоўца, а дакладней для фізіка? Мы з вамі ведаем, што сусвет складаецца з маленькіх часціцаў, атамаў і малекулаў. Дык, калі б мы ведалі координаты часціцаў атамаў малекулаў у мінулым, ведалі б іх хуткасці, ведалі б законы прыроды, па якім мы можам зрабіць падлікі, мы б маглі падлічыць, дзе ўсе часціцы будуць знаходзіцца ў будучым. У гэтым ёсць прадказанне будучыні па-навуковаму. Так жа сама мы можам з вамі падлічыць, кінуць баскетбольны мячык і падлічыць, як яго траекторыя пойдзе і што пасля ён апынецца ў кошыку. Але пойдзем далей. Мы кінулі мячык, так? Калі мы запусцім яго ўжо з хуткасцю другой касмічнай, то гэта ўжо місія Артеміс-2, якая ляціць да месяца, так? Робіць кола і вяртаецца да зямлі. Гэтая траекторыя падлічана навукоўцамі. І в уяўленні Ньютона, навукоўцаў таго часу, калі б мы зрабілі, напрыклад, відеозапіс, так, сонечнай сістэмы вяртання планет, адматалі гэты відеозапіс назад, параўналі б гэтыя відеозапісы, мы б амаль не адрознілі, дзе рух ідзе наперад, а дзе рух назад, не ведаючы гэтага кірунку. Гэта значыць, што у уяўленні навукоўцаў таго часу не было кірунка, у час не меў кірунка. І працэс мог бы быць названы зваротным. Але працэсы, з якімі мы працуем штодня, не з'яўляюцца зваротнымі. І для таго, каб падлічыць незваротнасць нейкага працэса, ёсць спецыяльная з'ява. І сапраўды, хтосьці яе агучыў, вялікі дзякуй. Можам пасля пазнаёміцца з вамі. І гэтая з'ява называецца, гэта моя улюблёная з'ява, якая называецца энтрапія. Энтрапія – гэта мера хаосу, мера невызначанасці і мера памылкі. То энтрапійныя працэсы увогуле пачалі вывучаць на працэсах перадачы цяпла. Класічны працэс перадачы цяпла – гэта калі ў нас ёсць два цела, гарячае і халоднае. Мы з вамі з жыццёвага досведу ведаем гэта вельмі дасканала. І мы ведаем, што калі ёсць гарячае і халоднае цела, то гарячае цела праз нейкі час аддасць сваю цеплыню халоднаму целу. Іх тэмпературы зраўняюцца. Працэс, калі тэмпература зраўняецца, будзе называцца станам раўнавагі. То тут у гэтай з'явы ёсць кірунак. І мы дакладна ведаем, што гарячае цела аддасць сваю энергію праз нейкі час. Каб не быць галаслоўнай, не казаць, што я вывучаю працэсы толькі тэарэтычна, магу падзяліцца з вамі, што у школе, у якой я працую, з настаўнікам фізікі і вучнямі, мы зрабілі лядоўню. То з дапамогай сучасных кампанентаў электронікі можна
пабудаваць вельмі хутка, так, студэнты гэта зрабілі, з дапамогай ячэйкі Пельціера. Можна пабудаваць лядоўню, а лядоўня, як вы ведаеце, ахалоджвае прадукты, якія знаходзяцца ўнутры, але адначасова нагревае асяроддзе вакол. Так? Можете пабачыць характарыстыкі нагревальнай часткі сістэмы. І нам удалося панізіць тэмпературу да мінус 24 градусаў. Гэта тэмпература была стабільнай. Дзе яшчэ вывучаюцца вось такія працэсы энтрапійныя? Яны вывучаюцца на прыкладзе тых самых маіх фламасцераў ці алоўкаў. Мы не можам з вами уявіць сітуацыю, калі б гэтыя фламастеры бы самі падняліся б, так, і вярнуліся бы мне ў скрыню, мне ў руку. Гэта немагчыма. І ў гэтым ёсць кірунак. Гэта значыць, што гэтая сістэма рухаецца ад стану больш упарадкаванага ў стан менш упарадкаваны. Са стану з меншай энтрапіяй у стан з большай энтрапіяй. То энтрапія, як мера хаосу, увесь час узрастае. І навукоўцы, назіраючы за гэтымі працэсамі, зрабілі вывад, што час ідзе не з мінулага ў будучыню. Ён ідзе са стану сістэмы з меншай энтрапіяй у стан з большай энтрапіяй. Час ідзе ад парадку да хаосу. І ў гэтым ёсць закон прыроды. Непераадольны закон прыроды. Другі закон тэрмадынамікі. То вельмі хочацца сказаць беларусам, ну не трэба быць перфекцыяністамі. Тут экран завіс на папярэднім выступе, так? Кава-машына зламалася. Всё ідзе ад парадку да хаосу. І гэта закон прыроды. Што б мы з вамі не рабілі. Таму проста трэба рабіць, так? Калі мы з вамі пашырым думку, так, перадачы цяпла ад гарячага цела да халоднага, пашырым гэтую думку на цэлы сусвет, што і зрабілі навукоўцы далей. Мы з вами пабачым, што у сусвеце, калі ўявіць, што гэта замкнутая сістэма цела, то ёсць гарачае цела, такія як зоры, так, тэмпература 6000 Кельвін, 10 000 Кельвін, 20 000 Кельвін, і халоднае асяроддзе, вакуум, амаль абсалютны ноль. І рана ці позна гэтае гарячае цела аддадуць сваё цепло халодным целам, аддадуць сваё цепло халоднаму асяроддзю. І тады наступіць смерць сусвету. Это называецца цеплавая смерць сусвету. Што гэта будзе значыць? Гэта будзе значыць, што ў гэтым сусвеце ўжо нічога не зможа адбыцца. І гэта будзе максімальная энтрапія для дадзенай сістэмы. Але ці ёсць нешта, што можа пераадолець гэтае тотальнае павелічэнне хаоса, гэтае пастаяннае ўзрастанне энтрапіі? Так. І гэта жыццё. Жыццё, як біялагічнае жыццё, як высокая арганізацыя клетак жывых арганізмаў, ёсць таму прыкладам. І мы з вами, як прадстаўнікі гэтага жыцця, можам будаваць масты і будынкі, можам арганізоўваць канферэнцыі, можам пісаць кнігі, можам ствараць мовы і мысліць. І хаця мы не можам прадказаць будучыню, як таго хацелі Ньютон, Лаплас ці Галілей, мы можам яе стварыць. Вось і я цяпер зберу свае фламастеры, ужо тым самым ствараючы новы сусветны парадак.